А Ісус пайшоў на Аліўную гару. А на світанне вярнуўся зноў у святыню, і ўвесь народ падышоў да яго, і сеўшы, ён навучаў іх. Тут прывялі кніжнікі і фарысеі жанчыну, схопленую на чужалостве, і паставілі яе на сярэдзіне. Ды кажуць яму: «Настаўнік, гэтую жанчыну схапілі толькі што на чужалостве. Майсей у законе загадаў нам такіх каменаваць. Дык ты што скажаш?» Казалі ж гэта, выпрабоўваючы яго, каб мець магчымасць абвінаваціць яго. А Ісус, нахіліўшыся, нешта пісаў пальцам на зямлі. Калі, аднак, не пераставалі пытацца ў яго, падняўся і сказаў ім: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень». І зноў, нахіліўшыся, пісаў на зямлі. А яны, пачуўшы гэта і дакараныя сумленнем, адзін за другім выходзілі, пачынаючы ад старэйшых да апошніх. І застаўся толькі адзін Ісус і жанчына, стоячы на сярэдзіне. Падняўшыся і не ўбачыўшы нікога, акрамя жанчыны, Ісус сказаў ёй: «Жанчына, дзе ж твае абвінителі? Ніхто цябе не асудзіў?» Адказала яна: «Ніхто, Господзе». Дык Ісус сказаў: «І я цябе не асуджаю. Ідзі і болей не грашы». Затым зноў пачаў прамаўляць да іх Ісус, кажучы: «Я святло свету. Хто ідзе за мной, не ходзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця». Дык сказалі яму фарысеі: «Ты сам аб сабе сведчыш. Сведчанне тваё непраўдзівае». Адказаў Ісус і сказаў ім: «Калі нават я сведчу пра сябе, праўдзівае ёсць сведчанне маё, бо ведаю, адкуль прыйшоў і куды іду. А вы не ведаеце, адкуль прыходжу або куды іду». Вы судзіце паводле цела, а я не суджу нікога. А калі суджу, суд мой праўдзівы, бо я не адзін, але я і Айцец, які мяне паслаў. Дык у законе вашым напісана, што сведчанне двух людзей ёсць праўдзівае. Я той, хто сведчыць аб сабе, і сведчыць пра мяне Айцец, які мяне паслаў. Дык сказалі яму: «А дзе ж твой Айцец?» Адказаў Ісус: «Вы ані мяне не ведаеце, ані Айца майго. Бо калі б вы ведалі мяне, ведалі б і Айца майго». Гэтыя словы гаварыў Ісус, навучаючы ў святыні пры скарбоне, і ніхто не ўзяў яго, бо яшчэ не надышла гадзіна яго. كلية بنت
І зноў сказаў ім Ісус: «Я адыходжу, і вы шукаць мяне будзеце, і памрэце ў граху вашым. Куды я іду, вы пайсці не можаце». Дык казалі юдэі: «Няўжо ён заб'е сам сябе, што кажа: куды я іду, вы не можаце пайсці?» І ён адказаў ім: «Вы аднізу, а я з вышыні. Вы з гэтага свету, а я не з гэтага свету. Вось чаму я вам сказаў, што памрэце ў грахах вашых, бо калі не паверыце, што я ёсць, памрэце ў грахах вашых». Дык казалі яму: «Хто ты?» Сказаў ім Ісус: «Адпачатны, менавіта так вам і гавару. Маю пра вас шмат гаварыць і судзіць, але той, хто мяне паслаў, праўдзівы, і я тое, што ад яго чуў, абвяшчаю свету». Аднак не зразумелі, што гаварыў ён ім пра айца. Сказаў ім тады Ісус: «Калі падымеце Сына Чалавечага, тады пазнаеце, што я ёсць, ды што сам ад сябе нічога не раблю, але тое абвяшчаю, чаму мяне навучыў Айцец мой. Той, хто мяне паслаў, ёсць са мной. Айцец не пакінуў мяне аднаго, бо я раблю заўсёды тое, што падабаецца яму». Калі ён гэта казаў, многія паверылі ў яго. Казаў затым Ісус да тых юдэяў, якія ў яго паверылі: «Калі вы вытрываеце ў слове маім, станецеся сапраўды маімі вучнямі і спазнаеце праўду, і праўда вас вызваліць». Адказалі яму: «Мы патомства Абрагама, і мы ніколі нікому не служылі. Як жа ты кажаш, будзеце свабодныя?» Адказаў ім Ісус: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, кожны, хто чыніць грэх, ёсць нявольнік грэху. Але нявольнік не жыве ў доме вечна, сын жа жыве вечна. Таму, калі сын вас вызваліць, сапраўды свабоднымі будзеце». «Ведаю, што вы патомства Абрагама, але імкнецеся мяне забіць, таму што словы мае не дасягаюць вас. Я абвяшчаю тое, што я бачыў у айца майго, а вы робіце тое, што вы чулі ад айца вашага». Адказалі яны і сказалі яму: «Бацькам нашым ёсць Абрагам». Кажа ім Ісус: «Калі б вы былі сыны Абрагама, рабілі б справы Абрагама. А вы імкнецеся цяпер забіць мяне, чалавека, які вам абвяшчаў праўду, якую пачуў ад Бога. Гэтага Абрагам не рабіў. Але вы робіце справы айца вашага». Сказалі тады яму: «Мы не народжаныя ў чужалостве, аднаго маем айца, Бога». Сказаў ім Ісус: «Калі б Бог быў вашым айцом, вы любілі б мяне. Бо я ад Бога выйшаў і іду, і не сам ад сябе прыходжу, але ён мяне паслаў». Чаму вы гэта мовы маёй не разумееце? Бо вы не здольны слухаць словы мае. Вы ад бацькі д'ябла і жаданні бацькі вашага выконваць хочаце. Ён быў забойцам ад пачатку і ў праўдзе не вытрываў, бо не маў ім праўды. Калі гаворыць хлусню, гаворыць ад сябе, бо ён хлус і бацька хлусні. А як я праўду кажу, не верыце мне. Хто з вас абвінаваціць мяне ў граху? Калі я вам праўду кажу, чаму мне не верыце? Хто з Бога, той словы Божыя слухае.
А вы тому не слухаете, что вы не с Бога. Отказали юдеи и сказали ему: «Ті ж няслушно мы кажем, что ты самаранин и демона маешь». Отказал Иисус: «Я демона не маю, але славлю Айца майго, а вы мяне зневажаете. Я не шукаю сваёй славы, але ёсць той, хто шукае і судзіць. Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі хто зберажэ словы мае, не ўбачыць смерці вечна». Дык юдэі сказалі яму: «Цяпер мы пераканаліся, што дэмана маеш. Абрагам памёр і прарокі, а ты кажаш, калі хто зберажэ словы мае, не пакаштуе смерці вечна. Няўжо ты большы за бацьку нашага Абрагама, які памёр? Нават прарокі паўміралі. Кім ты сам сябе робіш?» Адказаў Ісус: «Калі я сам сябе слаўлю, слава мая нішто. Ёсць Айцец мой, які мяне славіць, і аб якім вы кажаце: Ён Бог наш. Але вы не спазналі яго, але я ведаю яго, і калі б я сказаў не ведаю яго, быў бы падобным вам, хлусам. Але я ведаю яго і словы яго захоўваю. Абрагам, бацька ваш, шукаў, каб убачыць дзень мой, і убачыў, і ўсцешыўся». Сказалі яму юдэі: «50 гадоў яшчэ не маеш і бачыў Абрагама?» Сказаў ім Ісус: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, перш чым Абрагам быў, я ёсць». Дык юдэі схапілі камяні, каб кідаць у яго. Але Ісус скрыўся і выйшаў са святыні, прайшоўшы між іх, і пайшоў далей.